Казочки з альтаночки. Вітаю вас, мае маленькія зярняткі. З вами Усмешка і час казкі. Цялятка і Пу прысвячаецца спадару Масамі Ёшысаву з Фукусімы, пастуху, які сапраўды існуе. Вёсачка грэлася на сонцы. Птушкі спявалі ў кронах дрэваў, а каровы ляжалі ды жавалі ў цяньку. І тут нешта здарылася. Нешта, чаго не здаралася ніколі раней. Глеба скалынулася, дамы сталі разбурацца, зямля раскалолася, і пайшоў агонь. Полымя паднялося да неба, якое раптам пачарнела. Сонца згасла. Птушкі ўзнясліся і паляцелі прэч. Вулкан Нгамуры пачаў грукатаць. Трэба адсюль уцякаць, крычалі людзі, хапалі самае дарагое і беглі да сваіх чаўноў. Бяжым, чулася адусюль. Беглі ўсе. Все, акрамя Пу. Ён адмовіўся. Ён даглядаў 300 кароў. Ну, што з імі будзе, калі і ён уцячэ? Ты мусіш думаць пра сябе. Пры чым тут каровы? Кароў ядуць, каровы даюць малако. Так казалі яму. Але Пу быў пастух, а не мяснік. Я даглядаю. Я пільную кароў, каб з імі чаго не здарылася. Дурань! Выгукнуў нехта. Лава прыглыне цябе жыўцом. І людзі паднялі ветразі і выйшлі ў мора. А ён застаўся на беразе з 300 кароў. Што з імі цяпер рабіць? Не можа жа ён выпіць столькі малака. Ніхто не зможа з'есці столькі мяса. Што яму рабіць? Буду гладзіць іх, гаварыць з імі, а самотнымі вечарамі спяваць песенькі, думаў ён і махаў суседзям на развітанне. Але як ім ратавацца? Глеба кіпела, лава знішчала ўсё на сваім шляху. Пу са сваімі каровамі схаваўся ў пячоры. Звонку зусім счарнела. Вулкан пляваўся серай, атручваючы ваду. Трава знікала, а паветра стала такім спякотным, што можна было апячыся. Можа, і праўда, агонь іх праглыне? Вулкан глуха гыркаў, глеба дрыжала, каровы ціха ляжалі, заплюшчыўшы вочы. Тады і нарадзілася цялятка. Бач, ляжыць перад ім мокрая, дрыжыць. Цялятка паглядзела на Пу, а Пу на цялятка. Нібыта знайшлі адно аднаго ў гэтай цемры. Неўзабаве цялятка паднялося на дрыготкія ножкі і лізнула пальцы Пу. Так цёмна было вакол, і такое белае маміна малако, такія блакітныя вочы ў цяляткі, такая гладзенькая пыска. Вулкан сцішыўся, выпусціў маленькае воблачка і змоўк. Кві-кві-кві, кві-кві-кві, заспявала птушка. Кві-кві-кві. Птушкі вярталіся адна за адной. Яны сядалі на апаленыя галіны ды спявалі асціплымі ад гару галасамі. Промні сонца прадзіраліся праз атрутныя аблокі, і вось крыху прасвятлела. Але мама цяляткі захварэла. Можа, напілася атручанай вады. І вось яна ўздыхнула апошні раз. Якраз тады Пу і размаляваў першы камень. Камень атрымаўся блакітны, як вочы цялятка. Добрая памяць пра маму. Пу назваў цялятка Пё. Гэта была дзяўчынка. Цяпер трэба было рабіць вельмі шмат. Шукаць чыстую ваду ў нізінах між скаламі, шукаць сакавітую траву там, куды не даляцела лава. Здаралася, яны ішлі ды ішлі, не знаходзячы ні травінкі. Па начах Пу спаў разам з каровамі проста пад зорным небам. Час ішоў, і зеляніна вярнулася, новыя дажджы ліліся з неба, і вада рабілася прыдатнай для піцця. Але шмат кароў памерла ад хваробаў і атручанай вады. Курган з камянёў памяці рос. Там быў чырвоны камень у памяць пра карову, што памерла проста ад старасці. Быў і маленькі жоўты напамін пра навароджанае цяля, якое не вытрывала. Пу пакінуў памяць пра ўсіх. Даволі часта ён глядзеў на мора. Нікога? Ніхто не здагадваўся, што ён жывы? Нікога. Толькі рэчы, якія штормам выносілі на бераг. Але ж была Пё. Яна вырасла вялікая і паўсюль хадзіла за Пу. Ведаеш, Пё, сказаў неяк Пу, часам я нават не ведаю, ці я няшчасны праз маю самоту, ці шчаслівы, бо маю вас. Але Пё думала пра іншае. Аднойчы яна знайшла пакрыты мокрай глінай схіл і паехала ўніз, як з горкі. Потым пайшла ўгару і зноў уніз. Яшчэ раз, яшчэ, яшчэ. Адна старая сівая карова глядзела на яе, вытарашышы вочы. Яна ніколі не бачыла нічога весялейшага. Карова павольна пацягнулася ўгару на сваіх старых нагах. І калі ніхто не глядзеў, села назад, каб самой праехацца. Вой, як хутка яна праехала! Ах, як казытала ў яе страўніках! І вось ужо ўсе каровы пачалі катацца. Пу так узрадаваўся, што нават засумаваў. От жа ж, каб было каму гэта расказаць. Ён пералічыў сваіх кароў. Іх засталося цяпер толькі сем. Ці здолее ён неяк пераплыць мора, пакуль зусім не састарэе, ці застанецца тут са сваімі апошнімі каровамі? І ўрэшце прыйшоў дзень, калі засталіся толькі ён і пё. Моцная, здаровая пё, яе ён ніколі б не пакінуў. Ды і як гэта магло здарыцца? Мора такое вялікае, а зямля так далёка. Ведаеш, пё, сказаў ён аднаго разу, я зрабіў тое, што мусіў, і я магу гэтым ганарыцца. Сказаў і змоўк. Моўчкі слухаў хвалі, слаба адчуваў зямлю там, па другі бок. Ці гэта карабель ён бачыў, ці проста цёмную плямку ва ўласным боку. І тады нібы каровы разумеюць, ці толькі пё была такая разумная, бо яна увайшла ў ваду і паплыла. Потым азірнулася, нібыта спытала: « Ну, чаго ты чакаеш? Давай, я перавязу цябе на другі бок. Пу зрабіў, як яна сказала. Ну, хаця яна, вядома, нічога не казала, ён ускараскаўся на яе цёплую спіну і абняў за шыю. І пё паплыла, упэўнена і спакойна, і ўвесь доўгі шлях да сяброў на другім баку мора. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч!